1944 год. Горад Прывід. Сярод груд шчэбню і скалечанага металу тое, што засталося ад Беларускага дзяржаўнага універсітэта. Дзесяцігоддзі працы знішчаны за лічаныя дні. Тады здавалася, аднавіць гэта немагчыма. Прасцей пабудаваць нанова на іншым месцы, але тыя, хто верыў у адраджэнне, абралі шлях насуперак. Сегодня каждая третья защищаемая в стране докторская — это докторская в Белорусском государственном университете. Я еще выполняю общественную такую функцию, как являюсь депутатом Мингорсовета. Когда мы праздновали столетие университета, авторским коллективом был издан в разные годы пятитомник «Интеллектуальная элита Беларуси». Вот у меня есть подарочный вариант, который аккумулирует достижения БГУ. Гісторыя БДУ — гэта больш за стагоддзя стваральнай працы. Першы праект заслухалі ўжо ў снежні 1917 года на усебеларускім з'ездзе і толькі 25 лютага 1919 года ў Смаленску Цэнтральны выканаўчы камітэт прыняў дэкрэт аб адкрыцці БДУ і на першыя патрэбы установы выдзеліў 1 мільён савецкіх рублёў. Але без уласных карпусоў лёс першых лекцый і практычных заняткаў заставаўся пад вялікім пытаннем. Будынкі былі рэвалюцыйнай улады изъяты у гаспадароў. Гэта будынак прыватнай гімназіі Сергея Петровича Зубакина і Константина Осиповича Фальковича. 906 года гэта гімназія працавала. Фалькович быў выкладчыкам сюды прыняты. У былой гімназіі размясцілі праўленне універсітэта, бібліятэку, канцылярыю і першыя аўдыторыі. Сам будынак атрымаў назву «Дом нумар 1 БДУ», а для першага рэктара БДУ назва насіла як прамы, так і пераносны сэнс. Некалькі гадоў Владимир Иванович Пічэта тут працаваў і жыў. Аднаго будынка гімназіі было недастаткова. Таму ў красавіку 1921 года пастановай прэзідыума Цэнтральнага выканаўчага камітэта ССРБ быў зацверджаны спіс пабудоў, якія перадаюцца ў карыстанне Беларускаму дзяржаўнаму універсітэту. Вот сегодняшняя улица Кирова, у нее старое название даже было университетское. Да былой гімназіі Фальковіча далучылася камерцыйнае вучылішча і шэраг іншых пабудоў па ўсім Мінску. І пасля гэтага ў лістападзе 1921 года БДУ быў гатовы прыняць студэнтаў на першыя факультэты. Даже вот в этом году из наших четырех новых специальностей, которые мы открывали, они все были закрыты на бюджетную форму в течение трех первых часов. Это и интеллектуальная электроника, это международная экономика и торговля, уникальная специальность, пятилетняя, которая с углубленным изучением китайского языка. Подготовка происходит не только на экономическом факультете, очень сильном нашем факультете, но и на базе Республиканского института китаеведения имени Конфуция. У 1920-е гады для БДУ пачалі будаваць новыя карпусы. Ужо праз 5 гадоў па праекце Часлава Івановича Радзевіча з'явіўся корпус для педагагічнага факультэта, а потым па праектах Івана Запарожца і Георгія Лаўрова быў створаны сапраўдны універсітэцкі гарадок. Яго адмысловыя пабудовы стварылі своеасаблівы адзіны замкнёны квартал. Значна пазней асноўным напаўненнем унутранага дворыка БДУ сталі скульптуры дзеячаў беларускага асветніцтва розных стагоддзяў. Аднак ключавым гістарычным акцэнтам у прасторы працягвае заставацца стэла памяці, урачыстае адкрыццё якой адбылося 7 мая 1975 года. Первая, по сути дела, такая композиция, которая была посвящена 30-летию окончания Великой Отечественной войны. Здесь своеобразный ромбик, тот, который выдавали всем выпускникам учебных заведений, и прорезанный штык, винтовка со штыком. У У пачатку лета 1941 года у студэнтаў БДУ ішлі дзяржаўныя экзамены, а сам універсітэт рыхтаваўся 24 чэрвеня адсвяткаваць сваё 20-годдзе. Аднак вайна унесла свае карэктывы ў жыццё універсітэта, і ў апошні момант урачысты юбілей адмянілі, а БДУ перавялі ў рэжым экстраннай эвакуацыі. В воспоминаниях студента филфака Миколы Лобана прописан факт о том, когда он пришел в университетский городок, были сформированы из студентов отряды с девушками, в том числе вооруженными мелкашками из тира, и они шли ловить диверсантов. То есть, ну, насколько они могли быть эффективны и противостоять немцам, ну, как бы да, очень сомнительно, но вот такой был порыв у людей. Известно, что немцы бомбили город в июне 1941 года, и практически весь центр города выгорел, и здания были непригодны к использованию. В одном из зданий университетского городка, правда, построенном еще до революции, но входившем в состав БГУ, например, располагалась немецкая тайная полиция СД, ну, как называли, гестапо. Пад агнём варожай авіяцыі апынуўся даваенны былы галоўны корпус БДУ. Падчас аднаго з нямецкіх удараў будынак атрымаў прамое пападанне фугаснай бомбы. Магутны выбух ператварыў у руіны частку фасада і некалькі аўдыторый. Вельмі пацярпелі і навуковыя калекцыі універсітэта. Ощущение было такое, и вера в силу и мощь Красной Армии, что это временно, и сейчас враг будет разбит. Даже там 22-23 июня в университете шли занятия, экзамены. Единственное, что некоторые преподаватели и работники библиотеки, которые остались в оккупированном Минске, пытались получить разрешение попасть, значит, в корпуса и пытались что-то вынести. На их взгляд, самое ценное. И было подсобное помещение на улице Витебской, куда они смогли кое-что из библиотеки перенести, то есть кое-что сохранилось. Выкладчыкі і студэнты БДУ ваявалі на ўсіх ключавых франтах: заходнім, данскім, сталінградскім і варонежскім. Акрамя таго, змагаліся ў партызанскіх атрадах і ў падполлі. Любое решение, которое так или иначе касается, например, какого-то кадрового вопроса, оно всегда непростое, оно всегда сложное, потому что, с одной стороны, ты живой человек, и ты понимаешь, что, в общем-то, ну, перед тобой тоже там живой человек, а с другой стороны, ты понимаешь, что есть интересы университета, есть интересы страны, и они никогда не бывают простыми. У гады вайны краіне як ніколі патрабаваліся спецыялісты. Таму 15 мая 1943 года Савет народных камісараў СССР падняў пытанне аб аднаўленні працы БДУ для падрыхтоўкі кадраў, неабходных фронту і тылу. Але ў гэты час уся Беларусь знаходзілася пад фашысцкай акупацыяй. У Мінску навучальныя карпусы былі разбураны, абсталяванне згублена, а горад заставаўся ў зоне баявых дзеянняў. Універсітэт быў вымушаны аднаўляць працу ў эвакуацыі. Часовым домам для беларускай навукі стала падмаскоўная станцыя «Сходня». Куратарамі, ну, умоўна гаворачы, куратарамі па дзейнасці БДУ на станцыі «Сходня» будуць хто? Маскоўскі дзяржаўны універсітэт імя Ламаносава, Маскоўскі педагагічны інстытут імя Леніна і Маскоўскі гарадскі педінстытут. Там было два педінстытута. І яны будуць курировать, як курировать? Матэрыяльна, выкладчыцкімі кадрамі, якія будуць абавязаны сюды, на Сходню, прыязджаць. А дарога, ну, з цэнтра Масквы, вось ад гэтых інстытутаў і Маскоўскага універсітэта займала, там ёсць такія дадзеныя, 10 гадзін. Сходненскі перыяд у гісторыі універсітэта скончыўся праз год. Пасля вызвалення Мінска 3 ліпеня 1944 года БДУ атрымаў магчымасць вярнуцца дадому. У мясцовых газетах ужо аб'яўлялі аб наборы студэнтаў на наступны навучальны год. Таму адразу ў канцы ліпеня ў Мінск выехала група студэнтаў і выкладчыкаў да аднаўлення і падрыхтоўкі будынкаў да заняткаў. У гэтых будынках ужо да канца 46 года, ну, стала ісці паўнавартасная такая дзейнасць універсітэта. Дзе жылі, у якіх інтэрнатах? Інтэрнату, па сутнасці, не было. Вечарам лаўкі адсоўваліся да сцен, гэта прастора пакрывалася нейкімі там коўдрамі, нейкімі падушкамі, і па 30, па 50 студэнтаў рыхтаваліся да начлегу у гэтых жа аўдыторыях. Тут рыхтавалі нейкую ежу, якая там можна было зрабіць. Потым наступала ноч, спалі, рана раніцою прасыпаліся, прачыналіся і ўсё прыводзілі ў парадак. Лаўкі зноў ставіліся так, як павінна быць у аўдыторыях. Тое, што перашкаджала, ўсё гэта хавалася дзесьці там, такого пабытовага характару. І ўрэшце рэшт вучоба зноў працяглася. Так не адзін год працягвалася. Миссия университета – это не только дать знания пресловутые, это сформировать человека культуры, который мог видеть бы свое предназначение, понимать свое место в стране и мог именно смотреть дальше, нежели учебные какие-то дисциплины. Будынак сучаснага рэктарата БДУ гэта былы фізіка-матэматычны корпус. Пабудова была адной з нямногіх ацалелых будынкаў універсітэта пасля вайны, таму што падчас акупацыі там размяшчалася тэлефонная станцыя нямецкіх чыгуначнікаў. Рэктарат БДУ быў уключаны ў спіс аб'ектаў першай чаргі аднаўлення. Карпусы многія вельмі былі разбураны, але ў аснове сваёй быў захавана частка тых будынкаў вучэбных карпусоў, якія былі пабудаваны даваенны час. У тым ліку будынак сённяшні факультэта геаграфіі, геаінфарматыкі, таксама это даваенны час. Будынак навукова-даследчага інстытута ядзерных праблем. Это асколкі таго комплексу, які быў пабудаваны даваенны час. Яшчэ адным аб'ектам аднаўлення быў вызначаны дом нумар 1 БДУ. Гэта будынак былой мужчынскай гімназіі Фальковіча, дзе сёння размяшчаецца гістарычны факультэт. Корпус гістарычнага факультэта на вуліцы Чырвонаармейскай быў амаль цалкам знішчаны, таму што Чырвонаармейская, яна не здарма Чырвонаармейская. Тут знаходзіліся часткі Чырвонай арміі, поэтому бомбілі тут нешчадна. І зразумела, што корпус пацярпеў. Пасля вайны гарадскія службы аднаўлялі гэты раён Мінска ў адзіным архітэктурным рашэнні. Корпус захавалі. Ён і зараз знаходзіцца на старым месцы. Аднак не ўсім даваенным будынкам так пашанцавала. Часть внутренних построек были снесены, в частности, медицинский корпус, который располагался на площади нынешней независимости. На его месте сейчас стоит инженерный корпус метрополитена. Няпроста склаўся лёс былога галоўнага корпуса БДУ. Пасля вайны левае крыло універсітэта апынулася ў ліку аб'ектаў, якія не падлягалі аднаўленню ў першапачатковым выглядзе з прычыны моцных разбурэнняў і адсутнасці рэсурсаў. Ужо ў першай палове 1950-х гадоў недахоп плошчаў зноў нагадаў аб сабе. Не магла вырашыць праблему і перадача БДУ дадатковых будынкаў. 21 мая 1957 года Савет міністраў БССР прыняў пастанову аб будаўніцтве новага галоўнага корпуса універсітэта. В 50-е годы главный корпус БГУ, который был построен и сейчас выходит на площадь независимости, является, можно сказать, лицом университета, он уже был не в стиле конструктивизма. Начинался переход к более монументальному стилю. Это стиль, в котором был застроен послевоенный наш проспект, Ленинский проспект, проспект Независимости современный. И понятно, что здание университета на одной из главных площадей, площади Ленина в то время, должно было соответствовать единой стилистической идее. Фасад было вырашана афармляць, каб адпавядаць стылю дома ўрада, які знаходзіўся насупраць праз плошчу. За 20 пасляваенных гадоў былі адбудаваныя карпусы фізічнага і хімічнага факультэтаў. Расчыніў свае дзверы для студэнтаў і корпус радыёфізікі і электронікі. Але ў 1977 годзе кіраўніцтва універсітэта сустрэлася з новымі выпрабаваннямі. Згодна з планам будаўніцтва мінскага метрапалітэна зносу падлягаў і юрыдычны корпус, а работы метрабуда закраналі амаль увесь унутраны дворык універсітэта. Аднак кіраўніцтва ВНУ клапацілася, каб захаваць выгляд корпуса. Усё было сфатаграфавана, а з метрабуда ўзяты абавязательствы, што пасля заканчэння работ усё будзе адноўлена ў першапачатковым выглядзе. На жаль, не ўсё было выканана. Сделать так, чтобы сохранились традиции и появилось новое, это как раз-таки и тоже лежит, на мой взгляд, в русле образования, потому что и стены тоже образовывают. Сёння БДУ працуе ва ўмовах, калі абнаўленне яго адукацыйна-навуковай і культурнай прасторы становіцца такім жа важным, як і развіццё навучальных праграм або навуковых лабараторый. Вот сейчас идет капитальный ремонт главного корпуса с 60-го года. Там не происходило никаких ремонтных работ. Проще, сами строители говорят, снести все и построить новое. Потому что заходишь на этаж, вскрываешь, то балка сгнила, то еще что-то. Это дополнительное время, дополнительная экспертиза, если надо, проект. И все это делает более дорогим и, соответственно, более длинным процесс. Но прекрасно понимаю, что это, ну, некоторые символы. Самое главное – это понимание, для чего мы будем проводить капитальный ремонт или реконструкцию здания. Сохранить исторический облик здания, фасады здания, кровлю, входные группы, малые архитектурные формы, арки, балясины. Галоўны корпус БДУ зачыніўся на маштабную рэканструкцыю пачатку 2026 года. Зараз на аб'екце ідзе вялікі дэмантаж. Будаўнікі разабралі ўнутраныя перагародкі, знялі старыя столі і бетонныя падлогі, дэмантавалі камунікацыі і збілі тынкоўку са сцен. У нас есть штаб по строительству, где обсуждаются все вопросы и моменты, которые необходимо либо внести в проектную документацию, либо дополнительные работы, которые были не учтены проектной документацией. Цагельныя сцены плануюць дадаткова ўмацаваць метадам таркрэтавання. Гэта сучасны высокапрадукцыйны спосаб, калі на паверхню пад ціскам напыляюць пласт цэментавага раствора. Зачастую исторические здания внутри себя составляют комплекс тех материалов, которые сегодня уже в нашем 21 веке в основном не применяются. Фасад плануюць адрэстаўраваць, аднавіўшы тынкоўку і ляпны дэкор, але вонкавае аблічча корпуса мяняць не будуць. Унутры таксама захаваюць гістарычную планіроўку: двухсвятавыя залы, галерэі, галоўны мармуровы вестыбюль і дубовыя ўваходныя дзверы. Пры гэтым цалкам абновяць інжынерныя сеткі, ліфты, падлогі, столі і ўнутраныя перагародкі. Асабліва фронт работ будзе ў частцы будынка, дзе раней знаходзілася універсітэцкая бібліятэка. Адсюль дэманціруюць і адправяць на перапрацоўку каля 80 тонн старых металічных стэлажоў. Библиотека все время находилась в каких-то временных неприспособленных помещениях, и все время были в отчетах университета шли жалобы о том, что мало для читателей места, мало посадочных мест, нет места для размещения фонда. И когда проектировался главный корпус БГУ, там как раз-таки были помещения для библиотеки. Бібліятэка БДУ адзіная ў Беларусі і адна з нямногіх на постсавецкай прасторы, якая захавала статус фундаментальнай. Яна існуе яшчэ з часоў адкрыцця універсітэта. Сёння бібліятэка БДУ захоўвае амаль 2 мільёны тамоў універсальнага фонду айчыннай і замежнай літаратуры, абслугоўвае больш за 25 тысяч карыстальнікаў, штогод ажыццяўляе звыш 1,5 мільёна кнігавыдач. Жемчужиной для нас является одна из лучших коллекций именно старинных учебников. Часто это первое издание на русском либо каких-то других языках по тем или иным наукам. Ну, например, арифметика Магнитского, это 1703 год, фактически является первым учебником по математике на славянском языке. Такие экземпляры у нас есть, и они для нас очень ценны. Мы мечтаем когда-нибудь это все превратить в музей учебников. Нягледзячы на маштабныя рамонтныя работы ў галоўным корпусе, музей і бібліятэка БДУ працягваюць навуковую і кансультацыйную дзейнасць у часовых памяшканнях. Аднак адразу пасля завяршэння рэканструкцыі важныя акадэмічныя цэнтры БДУ вернуцца ў абноўленыя памяшканні па сваім гістарычным адрасе: праспект Незалежнасці 4. У студзені 2025 года ў эксплуатацыю БДУ быў аддадзены адрамантаваны будынак сучаснага гістарычнага факультэта. Факультэт в аснове застаўся той жа. Тая ж планіроўка, тыя ж сцены. Канешне, яны сёння выглядаюць інакш. Калі хтосьці бываў, то заўсёды сасмучалі цёмныя калідоры. Сёння мы бачым вельмі светлыя калідоры. Кожная з іх мае сваю накіраванасць, функцыянал, і кожны з іх нясе пэўную і вучэбную выхаваўчую нагрузку, асабліва тыя стэнды, якія размешчаны. У ходзе комплекснага абследавання будынка перад рэканструкцыяй спецыялісты выявілі, што вяртаць спартзалу на трэці паверх катэгарычна нельга. Яго месца заняла шырокая музейная прастора. Ёсць цікавыя ўспаміны тых студэнтаў, якія вучыліся, да, ў 50-х, якія вучыліся ў 20-е гады. Ёсць падарункі студэнтаў, якія, скажем так, прайшлі Вялікую Айчынную вайну, іх успаміны з фронту, іх медалі. Да, ёсць жа асобныя такія напрамкі у экспазіцыі, дзе прадстаўлена студэнты і супрацоўнікі БДУ на фронце, так, бібліятэка першага рэктара Владимира Ивановича Пячоты, яго кнігі, тое, што ён пісаў як падручнікі па гісторыі, і не толькі. На паверсе насупраць аўдыторыі размясціліся адрэстаўраваныя копіі антычных статуй. Яны свайго роду легенда гістфака. Іх стварылі спецыялісты Эрмітажа яшчэ ў даваенны час, а ў 21 стагоддзі адрэстаўравалі. Гэтыя экспазіцыі і сам унутраны выгляд будынка робяць гістфак адзіным у Беларусі факультэтам-музеем. Это не завод, где выпускается однотипная продукция. Это все высокообразованные люди, креативные люди, и каждый со своим мнением, каждый со своей традицией. И вот если ты будешь просто механически как-то обрезать, то ты недополучишь чего-то, потому что есть внутри у каждого свой потенциал. Вот его просто нужно вовлечь в общее русло. А для этого нужно это русло увидеть. Беларускі дзяржаўны універсітэт перажыў розныя гістарычныя перыяды. Ён змяняў структуру, пашыраў навуковыя напрамкі, ствараў новыя школы і цэнтры даследаванняў. Кожнае дзесяцігоддзе прыносіла свае выпрабаванні, але разам з імі і новыя дасягненні. Некалькі гадоў таму навуковы часопіс гістарычнага факультэта БДУ быў уключаны ў шэраг аўтарытэтных сусветных баз дадзеных. Пазней публікацыі аўтараў часопіса пачалі індэксавацца ў міжнародных бібліяграфічных рэсурсах. І цяпер працы беларускіх гісторыкаў доступныя для даследчыкаў па ўсім свеце. Ни один, например, университет не может сказать, что он запустил собственные по полному циклу производства космические спутники. Мы можем это сказать. И не потому, что мы хотим там кого-то опередить. Это просто часть миссии быть первым всегда. БДУ прайшоў праз суровыя выпрабаванні Вялікай Айчыннай вайны. Але універсітэт не проста паўстаў з попелу, ён кардынальна абнавіўся, ператварыўшыся ў магутны адукацыйна-навуковы цэнтр. Сёння гэта дзесяткі факультэтаў і лабараторый, дзе набываюць сучасныя прафесіі многія тысячы студэнтаў, дзе ствараюцца унікальныя матэрыялы і тэхналогіі для прамысловасці і медыцыны. У гэты адказны перыяд сучаснай гісторыі рэктар Андрэй Дзмітрыевіч Кароль адзін з тых, чыя прафесійная дзейнасць вызначае новы імідж універсітэта сёння і закладвае трывалы падмурак для заўтра. БДУ працягвае свой шлях, і гэта ўжо будзе зусім новая гісторыя.